паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога. Похваленый Иисус Христос, поважаныя слухачы Радыё Марыя, похваленый Иисус Христос, ксёндз Валерый. Вось, сёння ў нас будзе такі расповед пра тое, як святар пачуў гэты голас ад ксёндза Валерыя, святара з Віцебскай дыяцэзіі. Мне это асабліва прыемна, дарэчы, таму што сама адтуль паходжу. І таксама доктара тэалагічных навук. Пра гэта таксама пагаворым. Вось, і ксёндз Валерый, распачынаем мы так, банальна крыху, але заўсёды з дзяцінства. Раскажыце, з якой вы сям'і, адкуль вы паходзіце, як рана пачулі ўвогуле штосьці такое у сабе, у сваёй душы? Я паходжу з парафіі Міёры, парафія Небаўзяцінай свяцейшай Панны Марыі, якая цешыцца сапраўды шматлікімі пакліканнямі. І нават у гэтым годзе мы ведаем, што на нулявы курс, на падрыхтоўчы курс прыйшоў хлопец, малады мужчына з парафіі Міёры. Нарадзіўся я ў 1988 годзе у каталіцкай сям'і Юрыя і Ганны. І з боку бацькі, і з боку маці, усе католікі. І таму з дзяцінства выхаваны ў каталіцкіх традыцыях, у любові да касцёла, да святарства, да святароў, да малітвы. І фактычна гэта стала фундаментам для таго, каб Бог скіраваў да мяне свой голас праз розныя абставіны, у тым ліку і, можа, перш за ўсё праз святароў, святых святароў, якіх ставіў на маім шляху. У вас колькі яшчэ? У вас браты, сёстры ёсць? Я адзін у сям'і. Вы адзін у сям'і? Так. Угу. Ну, і гэта такі час ужо, калі нельга паскардзіцца, што там усё было супраць, так, таго, каб пачуць гэты голас, так? Не было ніякіх перашкодаў ні для наведвання касцёла? Не, гэта ўжо былі часы перабудовы нашай, адраджэння Беларусі, таму... То бок можна трошкі сказаць, што такі стандартны прыход у касцёл, да? Просто взялі за ручку, прывялі ў маленькім узросце. Так, пачыналася з таго, што бралі за ручку, вадзілі, вучылі стаяць на каленках, складаць ручкі, маліцца. І пазней чалавек спачатку слухаў, вучыўся на памяць, выконваў рытуалы, а пазней гэтыя рытуалы станавіліся духоўнасцю і набывалі вялікі сэнс, праз які прабіўся, між іншым, голас Бога. Як рана вы сябе ўжо памятаеце ў касцёле? Такія самыя раннія ўспаміны? Это калі? Першы мой успамін сябе ў касцёле — гэта калі мяне святар паклікаў прыслугоўваць да святой імшы. Гэта было ў парафіі Долта. Быць можа, мне было 4 ці 5 гадоў. Я вельмі хваляваўся, калі мне сказалі, што я буду стаяць каля алтара разам з усімі хлопчыкамі. Гэта такі хвалюючы момант, які упісаўся, урэзаўся проста ў маю свядомасць. Ну, прыгадайце тады яшчэ якія-небудзь гісторыі з міністранцкага жыцця? Будучы міністрантам, я вельмі любіў хадзіць з кадзідлам. І мне здавалася, што чым больш распалены вуглі, тым лепш я даю Богу хвалу. Это цяпер, нават в той парафіі, дзе я служу ў паставах, можна сказаць, трошку пайшлі лёгкім шляхам і выкарыстоўваюць так званыя таблетачкі, вугалькі. У той жа час мы калісьці сапраўды бралі з печы ад бабуляў і гэтыя вуглі, якія яшчэ не дагарэлі да канца, і распальвалі іх свечкамі ці то бензінам. І чым лепш, здавалася, распаліш гэтыя вуглі, тым аж каб нават трэба было так распаліць, каб святар толькі ўсыпе кадзіла, каб аж ледзь не агонь загараўся. І гэта нам прыносіць вялікую асалоду, што вось мы так шчыра хочам Богу служыць. Гэта такі самы яркі ўспамін у вас гэтага перыяду міністранцкага, ці ёсць яшчэ якісьці? Напэўна, гэта будзе самы яркі момант. Аднойчы таксама, памятаю, мне святар запрапанаваў чытаць. Гэта было вельмі адказна. Я не спаў хіба ўсю ноч, рыхтаваўся, браў гэтую Біблію з сабой. Фактычна тэкст вучыў на памяць. Першы раз чытаючы, это было ў Мёрах, святой памяці ксёндз Петрайціс. Тых міністранцаў, якія падрасталі, запрашаў да таго, каб быць лектарамі, і вось гэта я таксама памятаю, як усю ноч фактычна не спаў, завучваючы тэкст на памяць. І
тросся, як выйшаў, аж амбона траслася, але прачытаў, бо было па-беларуску. Ксёндз вельмі слаўны на нашай бацькаўшчыне, бо ён адзін з першых, хто ўвёў у мову святой імшы беларускую. І не толькі, але і пропаведзі, і чытанне Божага слова. І яго абыход з міністрантамі, з людзьмі быў на беларускай мове. Добра, што пра яго ўзгадалі, можа быць, яшчэ раскажаце крыху падрабязней, таму што у тым ліку, дзякуючы ксяндзу Петрайцісу, так шмат пакліканняў менавіта змёраў, змёршчыны. Вось я ведаю гэта дакладна. Все проста дзеляцца ўражаннямі сваімі наконт гэтага ксяндза і кажуць, што паўплываў на выбар. То, можа быць, вы успомніце што-небудзь пра яго такую-небудзь гісторыю сваю асабістую? Яго любілі, і яго не можна было не любіць. Вельмі добра памятаю яго прыход па калядзе аднойчы ў нашу сям'ю. Калі ён завітаў, ён заўсёды меў час, ён сядзеў доўга, ён меў час, он размаўляў, ён пра сябе расказваў. І не магу так узгадаць такого канкрэтнага моманту, калі ён, скажем так, фармаваў просто сваім святарствам, тым, як ён жыў, як ён быў святаром. Гэта адкладаецца. Ягоныя пропаведзі, то, як ён, памятаю, біў кулаком па амбоне, захвочваючы вернікаў жыць па-хрысціянску, выбіраць па-хрысціянску, па-каталіцку, каб пазней не было сорамна за гэты выбар, які мы робім. Вось гэта памятаю, вельмі урэзалася ў памяць. Канешне, ёсць такія моманты таксама сакраментальнага жыцця, тыя споведзі, якія ў яго адбывалі, гэта ўжо справа тайны. А якія яшчэ, вось, можа быць, святары паўплывалі на вас? Запомніліся чымсьці так от? Так, быў святой памяці ксёндз Антоній Лось, які служыў у Долце на Мар'янін. Гэты святар быў, можна сказаць, нават першым ксёндз Петрайціс. Ён урэзаўся ў маю памяць, і больш таго, ён сказаў мне калісьці, што ты будзеш святаром. Пабачыў у вас гэта, так? Так, убачыў. Не было супраціву, што святар? Не, ніколі не. Я хацеў быць такім, як ён, а ён быў чалавекам, які быў блізка народу, ездзіў на ровары, ездзіў па вёсцы, у каларадцы. Таксама ён меў карову разам з сёстрамі і вазіў сена вось на кані. Я так глядзеў і думаў, што так, я хачу быць такім, як ён. Не таму, што ён вазіў сена, таму, што меў карову, а таму, што пры ўсім гэтым ён быў заўсёды з усмешкай. Ён быў іншы, чым былі іншыя мужчыны, якія мацюкаліся ў тым ліку, ці пілі, это нават дзіця заўважала. А ён быў напоўнены, так вот і цяпер можна сказаць, унутранай святасцю, супакоем, радасцю. І пры гэтым ягоная праца становілася як нейкай урачыстасцю, нейкай цэлебрацыяй. Хацелася так рабіць, як рабіў ён. А яшчэ каго-нибудь загадаеце, ці гэта такі асноўны? Я цяпер узгадаю, канешне ж, ксяндза пралата Крыштафа Міянкіну, які у гэтым годзе, для мяне, на жаль, але як ён гэта сказаў, што это Божая воля, развітаўся з нашай бацькаўшчынай і паехаў працаваць у Польшчу пасля вельмі доўга часу прабывання ў нас. Ён быў святаром, які навучыў мяне любіць сакрум, святасць Бога, які заўсёды казаў так, і кажа, ён жывы, дзякуй Богу, што ён жыве, і дай Бог яму доўгіх гадоў жыцця, які казаў так: усё, што ты робіш, рабі для Езуса, толькі для яго, бо калі будзеш рабіць для людзей, сёння яны табе кляскаюць у далоні, а заўтра кідаюць цябе камянямі, таму рабі ўсё для Езуса. Так, і гэта вялікі святар, это пралат. Ён таксама паўплываў і на мой выбар, на маё рашэнне, і фармаваў мяне як клерыка. І пры ім я быў клерыкам увесь час і прыняў святарскае пасвячэнне. Ён пазней падтрымліваў мяне, як я быў у Віцебску, у Градку ці ў Польшчы. Это святар, да якога хацеў заўсёды прыехаць і слухаць яго, быць з ім. Это быў, можна сказаць, духовны отец. Ксёндз Валерый, я вось ведаю, што
у Мёрах вось моладзь, кампанія, яна такая каталіцкая даволі была. У вас вось з такой кампаніі паходзіць, ну, я маю на ўвазе сябры ў школе. Ну, яна досыць рэлігійная, досыць такая паглыбленая ў жыццё касцёла, так? Так, я скажу, што я фармаваўся як міністрант больш, чым дзе. Канешне, былі спатканні моладзі, між іншым, іх распачаў ксёндз Олег Буткевіч, які быў першым вікарыем увогуле нашай парафіі, бо ніколі раней мы не уяўлялі, што у парафіі можа быць два святары. Не ведаць, што такое вікарый увогуле. І тут бачым, прыязджае малады святар і збірае моладзь на спатканні, ездзіць з міністрантамі, тады яшчэ на УАЗіку, возіць парты і так далей. Але, канешне, спатканне моладзі гэта сваім, але я фармаваўся больш як міністрант. Як міністрант на гэтых спатканнях заўсёды прысутнічаў з міністрантамі, пачынаючы ад самых старых да самых маладых, сябраваў. Пры гэтым хочацца ўзгадаць тых міністрантаў, якія мяне фармавалі. Гэта быў святой памяці Стэфан, чалавек, які быў ужо тады вельмі стары, я нават не ведаю, як яго прозвішча. І ён калісьці нам зрабіў заўвагу малым хлопцам, што не можна смяяцца ў сакрыстыі, паколькі Бог блізка. І ўвогуле святыня гэта месца святое і належыць сябе адпаведным чынам паводзіць. Ён сказаў нам, калі пасля вайны, пасля бамбёжкі, ён, як малады хлопец, лазіў на дах святыні і закрываў гэтыя дзіркі, каб дождж не разбурыў і так далей, і іншыя паветраныя асадкі не разбурылі святыню. І гэта было бачна ў яго на твары, на ягоных руках, у яго сэрцы, у голасе. Гэта мяне пераканала да таго, каб у святыні паводзіць сябе свята, маўчаць і слухаць цішыню Бога. Ну, вось такія гісторыі старэйшых яшчэ былі ў вашым жыцці ў маладым, которые вось расказвалі пра то, як абараняліся ад, там, не ведаю, камуністаў, баранілі касцёл ці што-нибудь. Вы запомнілі што-нибудь такое яшчэ? Бо Мёршчына вельмі багатая на такія гісторыі. Так, вельмі багата. Я памятаю вельмі добра расповед майго дзядулі, паколькі, як ужо старэйшыя людзі, яны паўтараюць это некалькі разоў, то і запамінаецца. І вось ён казаў пра час, калі ён будаваў хату, у яго было 3 дзяцей, і яму прапанавалі нейкую пасаду ў раённым шпіталі, але каб пайсці на тую пасаду, ён павінен быў уступіць у камуністычную партыю. І вось ён быў у роспачы, таму што ягоная маці сказала яму: ніколі ў жыцці гэтага не рабі, паколькі ты станеш здраднікам. І ён быў у роспачы, бо ведаў, што калі ён не ўступіць, яго звольняць, а яго 3 дзяцей. Ён пайшоў на цвінтар, і там сядзеў святар святой памяці ксёндз Ян Грабоўскі. Таксама вельмі вымоўна, што святар заўсёды быў каля касцёла, нават у савецкі час, яго там можна было знайсці. І ён спытаўся: ойчанька, што ж мне зрабіць? І той яму адказаў: ты маеш першы абавязак выхаваць у веры, але і таксама і годна сваіх сыноў і сваю дачку, і таму можаш знешне ўступіць, але духоўна будзеш верным касцёлу. Але я за цябе буду маліцца. І кажа дзядуля, што, вярнуўшыся да хаты, бачыў газету, дзе быў загад Брэжнева, што цяпер не маем нічого супраць рэлігіі. Так он мне тлумачыў і кажа, не трэба ўжо было ўступаць. Таму і не ўступіў, і пайшоў па параду да святара і згодна са сваім сумленнем паводзіў сябе да канца. Ну, калі вы распачалі ўжо пра сваю сям'ю расказваць, вось наколькі рэлігійнай, можна так сказаць, хіба што, была ваша сям'я? Маю на ўвазе, ці маліліся перад ежай, так? Ці былі нейкія супольныя малітвы? Ці гэта было толькі вось такое, што па выходных у касцёл? Можаце расказаць крыху пра традыцыі сямейныя?
вельмі моцна падтрымлівае традыцыі мае бабуля і дзядуля і з аднаго боку і з другого боку. Бацькі былі забеганыя. Вядома, это былі маладыя людзі, і ім хапала час на нядзелю. У той жа час бабулі і дзядулі мелі час на штодзённыя набажэнствы, у тым ліку дома і ў тым ліку на супольную малітву. Я памятаю, што з дзядулем мы не мелі права маліцца, бо ён маліўся, можа, і даўжэй, можа, іншымі малітвамі, і ён сапраўды любіў закрыцца ў пакоі. Мы бачылі, падглядалі, вядома, як то дзеці. Ён стаяў на каленях, доўга кленчыў, доўга, ўжо нават клаліся мы спаць, а ён усё яшчэ кленчыў. У той жа час з намі малілася бабуля з дзецьмі. І я вельмі добра памятаю яе інтэнцыі. Гэта было вывучана на памяць інтэнцыя, якую яна прамаўляла. Пачыналася эта інтэнцыя за Айца Святога, за духавенства і аб новых пакліканнях да святарства. І гэта было штодзённа, таму гэта таксама не магло прайсці міма. Это была інтэнцыя на штодзень яе малітвы. Ну, яны былі па-польску, так? Малітвы былі па-польску, таму што... А вы казалі, што у вас просто з самага пачатку быў такі беларускі касцёл у Мёрах, так? Так, у Мёрах быў беларускі, а я выхоўваўся ў вёсцы Ідолта. І там, ось, дзе быў ксёндз Антоні, лось святой памяці, ён таксама уводзіў беларускую мову, але яму было гэта цяжэй. Бачна было, што яму давалася вельмі цяжка гэта. Хоць ён меў такое Евангелие, чытанні былі па-польску, але Евангелие, мне так здаецца, можа, памыляюся, але было ці то рукой ягонай напісана, ці то неяк перакладзена на беларускую мову так, ці то, можа, чарняўска, або то быў адзін закон. Не ведаю, але памятаю, што ён чытаў па-беларуску Евангелие, это было 100%. А ў той час малітвы былі па-польску. Так, традыцыйна. Традыцыйна, так. Многія пазнаюць гэту карціну. Раскажыце, што далей было? Вось дзяцінства, школа. Ці вы ведалі з самага пачатку, што вы будзеце святаром? Ці былі якісь варыянты? Хацелі быць, я не ведаю, там, настаўнікам? Я хацеў быць перакладчыкам з нямецкай мовы. У нас была такая, можна сказаць, харызматычная настаўніца нямецкай мовы на жыве, Тамара Александраўна Маняк. Яна убачыла, разгледзела ува мне чалавека, які гатовы з галавой акунуцца ў нейкую справу, калі ўжо пачне займацца, і захвоціла да больш паглыбленага вывучэння нямецкай мовы. Сапраўды былі такія думкі звязаць сваё жыццё з нямецкай мовай, можа быць, з дыпламатыяй, але, канешне ж, таксама у адным вуху гучала гэта, а ў другім голас паклікання, не мог я Богу сказаць не. Калі прыйшоў момант выбару, гэта быў 11 клас, я падумаў, не, Богу не адмоўлю, Богу не магу адмовіць. Бо не мог з гэтым нічога зрабіць. Ось так яно дзейнічае, это пакліканне, яно не тое, што пераследуе, але яно проста моцна гучыць. Яно дазваляе сябе бачыць вось на служэнні пры алтары, у канфесіянале. І гэта мяне перамагло, і у канцы канцоў вырашыў ісці ў семінарыю. Прабачце за такое крыху смешнае пытанне. Ну вось школьнікі пішуць, ведаеце, кім я хачу стаць. Ну няўжо вы пісалі? Не, конечно, мне не было адвагі. Я прызнаюсь, мне не было адвагі пісаць, што я хачу быць святаром. Аб гэтым ведаў мой стрэчны брат, з якім мы разам вучыліся і сядзелі разам за партай. Аднак жа больш аб гэтым не ведаў ніхто. І бацькі таксама не? І бацькі таксама не ведалі. Да пэўнага моманту, пакуль ксёндз Пробыш мой мёрскі, які, напэўна, ведаў не з маіх вуст, але проста з маіх вачэй, прыйшоў і сказаў, ужо трэба падаваць дакументы ў семінарыю. Вы яму нічога не казалі? А я яму нічого не казаў. Чытаў вас проста як кнігу, так? Ён усё ведаў. Ну вось раскажыце, як бацькі, вы адзіны сын у іх. Як успрынялі? Бацькі ўспрынялі так, што маці, напэўна, аддала і прыняла Божую волю. Бацька першыя гады яшчэ думаў, што я вярнуся. Так мне здаецца, хоць пра гэта ён, конечно, не казаў.
Ніякага не было, так? Асуджэння не было, так, але было, там, што не было было такое чаканне, што ўсё-такі я вярнуся. Так, потому што, ведаеце, першае, з чым я сутыкнуўся, і пра гэта расказвалі бацькі, з меркаваннем людзей, і ў тым ліку католікаў, якія кажуць, ну як гэта, аддаяце адзінага сына, не будзе ў вас унукоў. І вельмі дзіўна, я цяпер малюся за гэтых людзей, што тыя, хто так казаў, яны самі не маюць унукоў. І маюць ужо дарослых дзяцей, якіх жыццё не ўкладаецца. Таму, што з Богом няма жарту, і не можна так жартаваць з паклікання. Калі надаецца, то Бог дасць усё, унукі будуць духоўныя, будуць сыны і дочкі духоўныя, якіх святар праз сваю паслугу вядзе да Бога. І вось такое сведчанне для мяне, што з Богам не можна жартаваць. Калі ён дае пакліканне, то дасць і ласку вытрымкі ў пакліканні, і таксама дасць адпаведных людзей на дарозе, якія уфармуюць, скіруюць, калі штосьці будзе не так, і дапамогуць выйсці, скажам, на эту фінішную прямую. А хто быў рады гэтай навіне, што ідзеце ў семінарыю? Рада была моя бабуля, і адна, і другая, дзядуля быў, адзін ужо быў святой памяці. І цікава, што адна з бабуль вельмі хацела, каб я яе пахаваў. Ну і сапраўды так сталася, што першае маё пахаванне было якраз маёй бабулі. Так, але намалілася аб пакліканні і каб аб вытрымцы. Калі памірала моя апошняя бабуля, другая, то мой пробаш мне сказаў, бачачы, можа быць, нават роспач у мяне, і сказаў так, калі яна пры жыцці малілася за цябе, ахвяравала свае цярпенні, пакутавала, то, напэўна, дапаможа пасля смерці. А павер, кажа, што як святару, то яшчэ больш патрэбна малітвы блізкіх і нават душ чысцовых, чым клерыку, семінарысту. Вы адзін пайшлі ў семінарыю, ці яшчэ за кампанію хто-небудзь з вамі пайшоў? З мёру тады нас было трое. Цяпер ксёндз Александр Гацкевіч служыць у Верхнядзвінску, і яшчэ адзін хлопец распазнаў іншае пакліканне да сямейнага жыцця ў часе свайго навучання. З трох двое засталіся, так? Так. З гэтага курсу. Ну, вось раскажыце пра... Вы вучыліся ў пінскай семінарыі? У пінскай семінарыі. Угу. Успомніце што-нибудь добрым словом? Вучобу там. Толькі добрым словом. Толькі добрым словом. Так. Тады ўспамінайце. Хочацца ўзгадаць, канешне, святой памяці кардынала Свёнтка. Ён не быў ужо рэктарам, але быў біскупам, адказным у камісіі біскупаў за утрыманне семінарыі, за тое, як там выкладаюць, як увогуле жывуць семінарысты і так далей. Вельмі я яго любіў. Таму што ў ім бачыў такога Абрагама біблійнага, такі чалавек, як мы бачым у кнізе Даніэля, древні днямі, такі патрыярх. Яму хацелася давяраць, я яму давяраў поўнасцю. Я меў шчасце мець, колькі там, памятаю, 2-3 размовы асабістыя. Я яму давяраў поўнасцю. Это быў для мяне, ну, конечно, не на тым самым узроўні, але так, як пан Бог. Вось, згадваючы далей пінскую семінарыю, канешне, прыгадваю постаць ксяндза Яна Саламона. Ксёндз, які пазней паўплываў на мой выбар далейшай дарогі пасля семінарыі, таму што ксёндз Ян, будучы рэктарам і выкладаючы дагматычную тэалогію у нас, быў чалавекам затопленым у малітве і ў Слове Божым. Дзіўна, што менавіта ён прывіў ува мне любоў да святого пісання. Я аднойчы бачу, можа, гэта ўжо такія ілюзіі, ці што хацеў, то бачу, як ён пастаянна сядзеў у капліцы, чытаў Біблію, разважаў над Бібліяй, медытаваў Слова Божае. Убачыў такі свет, які ідзе з Бібліі прама яму ў твар. Быць можа, гэта проста сонца адбілася цяпер. Але для мяне тады гэта быў такі знак і пераканаў мяне. Я таксама, скажам, больш націснуў на Біблію. Это пачалося, можа, з 3-4 курса. І полюбіў настолькі, што пазней пайшоў
улюблен навучанне, это значит быў скіраваны біскупам менавіта на святое пісанне. І ксёндз Ян гэтаму паспрыяў, а не толькі тым, што навучыў любіць Біблію, але таксама тым, што калісьці прыехаў да мяне ў парафію гарадок і сказаў: «Всё, хопіць, едзеш вучыцца». Была я ў тым гарадку. Так. Скажыце, калі ласка, якія яшчэ у вас былі там любімыя заняткі семінарыі? Я быў бібліятэкарам, меў такую функцыю і любіў там быць. Там вельмі шмат кніг, якія перадавалі біскупы. Памятаю, кардынал Свёнтак пастаянна перадаваў, арцыбіскуп Кандрусевіч свае кнігі перадаваў, іншыя святары з Польшы у тым ліку. І сядзеў і проста пісаў у каталог, упісваў. Гэта мой быў абавязак. Кожны з нас, семінарыстаў, атрымліваў так званае служэнне сваё. Хтосьці адказваў за гасціныя пакоі, хтосьці за бібліятэку, хтосьці за кавярню. Хто за што? Хтосьці быў арганістам. Вось, я меў бібліятэку, і гэта вельмі любіў. У той жа час семінарыя – гэта час, канешне, фармацыі. І тут бачу моцную руку, якую на гэтую фармацыю паклаў наш духоўны айцец Аркадзь Куляха. Яму вельмі вялікі дзякуй за фармацыю духоўную. Цяпер з перспектывы часу бачу, колькі ж айцец у нас уклаў. І нездарма, паглядзіце, ён дагэтуль знаходзіцца ў Пінску і адказвае за духоўнасць семінарыстаў. Ад пачатку існавання пінскай семінарыі, гэта значыцца 2001 года. Яго распазнаў кардынал, знайшоў і даверыў яму гэтую духоўную фармацыю. Не можна сказаць, што адна з фармацый важная. Мы ведаем 4 фармацыі ў семінарыі: агульначалавечая, інтэлектуальная, духоўная, душпастарская. І яны ўсе інтэгральна ўпісваюцца ў развіццё чалавека, семінарыста. Я яму вельмі ўдзячны Аркадзію, што уклаў сапраўды такі вялікі скарб, як любоў да Бога і любоў да малітвы. Можа быць, крышачку такім кармелітанскім духу, кармелітанскай духоўнасці, але яна дагэтуль для мяне з'яўляецца крыніцай адраджэння. Калі бачу, што прыходзяць нейкія моманты крызісу, то узгадваю яго словы, нават маю такі сшытак, дзе запісваў яго павучэнні, чытаю, узгадваю тыя моманты, пры якіх тыя словы гучалі, і ведаю, што станаўлюся на добрую дарогу, вяртаюся. Вось крызісы ў семінарыі – гэта нармальна, так? Канешне. Вспомніце свае, ці яшчэ так, забыліся і ўсё прайшлі? Так, я меў адзін крызіс, это быў другі курс. У нас быў час вельмі перасычаны лекцыямі, філасофія. Нават канец філасофіі. Я тут жыў з цяперашнім дзеканам Могілёва, ксёндзом Віталіем Моргуновым. І ён нават уже гэта не памятае, але я вельмі добра памятаю, бо я думаю, все, я ўжо не змагу. Просто мяне ўжо гэта ўсё пачынае прыгнятаць. Я не маю часу просто прадыхнуць. Столькі было ўсяго. І я яму кажу, што рабіць, што мне рабіць. Можа, нават з думкай такой можам мне ўзяць нейкі адпачынак. Хоць, канешне, не было такой думкі, што я вось вазьму акадэмічны адпачынак. Не, была такая думка, можа выехаць, можа як-небудзь схітрыць, бо была такая магчымасць, напрыклад, пайсці ў інфермерыю, там на 3 дні паляжаць, як хворы. Ну, у нейкай ступені это была хвароба, такая змучанасць. А ён сказаў: а ты вазьмі ружанец, і пакуль не адпусціць цябе гэта, адгаварвай ружанец. І так, дзякуючы вось майму суседу, старэйшаму брату, у семінарыі я полюбіў ружанец. І то моцна полюбіў, толькі дзякуючы яму, бо тады мяне гэты ружанец, канешне, як Маці Божа, можна сказаць, на руках вынесла з гэтай духоўнай такой, ну, не пусткі, але змучанасці. Это быў другі курс, я вельмі добра памятаю. Ну і пазней такіх моцных крызісаў не было, каб штосьці сапраўды мяне адцягвала да той мэты, якой для семінарыста было прыняцце пасвячэння ў святары. Менавіта перагруз інфармацыйны, так? Што шмат інфармацыі, выкладаў, да? Вось гэта... Я не ведаю до конца, у чым прычына, так як аналізую, то бачу просто, што я не меў часу жыць. Вось
столькі было ўсяго, столькі абавязак, быць можа нейкі перагруз, а быць можа за гэтым крылася нейкае прагненне Бога ці больш глыбокіх адносін з ім, тым больш, што калі я толькі на другім курсе адкрыў ружанец, полюбіў яго, бо, канешне, мы адгаворвалі, бо так, можа, і трэба было. Не да канца, можа, хапала заўсёды сіл на ўвесь ружанец, на 4 часткі, адгаворваў, напрыклад, ружанец адну частку ці адну толькі таямнічку, але полюбіў менавіта тады. А калі не любіў, то пытанне, ці я добра ўвогуле маліўся. Ну вось, а што яшчэ было цяжкога ў семінарыі? Калі вось так слухаюць нас зараз людзі, которые часам раздумваюць, ісці туды не ісці, што для вас яшчэ было цяжка? Ну, зразумела, што шмат інфармацыі, шмат такой інтэлектуальнай працы. А вось самое жыццё. Самае жыццё, то паступова, калі ідзеш згодна з тым, што чаму цябе навучаюць адказнасць за твою фармацыю, то фактычна яно не стварала нейкіх цяжкасцей і клопатаў. Быць можа, былі нейкія такія дробныя, назовем это, канфліктамі унутры, між семінарыстамі, унутры. Это значит, што прыходзілі хлопцы са сваімі характарамі, са сваёй сям'і, не такія, як я, усе не такія, як я. І нас мелі такую практыку штогод сяліць з іншым чалавекам, семінарыстам разам у пакоі. І, быць можа, гэтыя прыціранні, гэтыя такія нейкія амбіцыі, нават нездаровыя, гэта, быць можа, перашкаджала. Але каб аж так сур'ёзна, не. Заўсёды быў отец духоўны, які умеў мудра все это скарэкціраваць і направіць туды, куды трэба. Ці засталіся у вас сяброўскія сувязі вось з тымі, з кім вучыліся ў семінары? Цяпер ужо падтрымліваеце іх ці не? Ёсць такая добрая звычка збірацца курсам. І вось праўдападобна будзем збірацца ў Буцлаве 8 кастрычніка у ксяндза Дмітрая Дубовіка, майго аднакурсніка, на супольным малітве, перш за ўсё. Усе, хто належыць да майго курсу. А гэтых людзей 7 чалавек. Дзіўна тое, што наш курс вельмі адрозніваецца ад іншых. По одной простой причине, что у нас адышоў толькі один чалавек за увесь час фармацыі. Это значыць, звычайна падаюць такую статыстыку, не ведаю, наколькі яна добра палічаная, але кажуць 50/50. Прыйшло 10, дайшло 5. У нас прыйшло 7 і дайшло 7, таму што адзін, скажем, зваліўся з папярэдняга курса, які быў у акадэмічным адпачынку. Вось. І дзіўна, што сапраўды усе дайшлі да святарства. Цуд. Ну вось, пакуль выглядае так вельмі мэтанакіравана, ведаеце, школа, семінарыя. Я не магу не запытацца, ніколі не ўзнікала, я так разумею, што ніколі не ўзнікала так думкі, што жыццёвы шлях мог бы быць іншым. Першы раз у мяне такое ўзнікла ў парафіі гарадок, адведзены Свяцейшай Панны Марыі. Той самы гарадок. Так, это парафія... Ну, але былі такія думкі, так? Была такая думка, што можа у касцёле сябе пашукаць дзесьці з іншым заданнем. І у гэтым таксама мне дапамог ксёндз Ян Саламон, які майму біскупу параіў скіраваць мяне на навучанне ў Люблін. І гэта таксама, застаючыся ў святарстве, знаходзіш сябе крышачку ў іншым, бо шчыра прызнаюся, што ў такой дзейнасці душпастара ўсходу Беларусі я сябе не знайшоў. Быць можа, нават дзесьці задаў сабе пытанне, а як далей жыць, не кажучы ўжо пра тое, што рабіць, які план, як дзейнічаць. Вы ўжо тут згадалі, што былі ў гарадку ксёндз Яўген Міхайлаў, між іншым, колькі разоў мне пра гэта расказваў. І
іншыя святары. Я цяпер вельмі не магу надзівіцца тым святарам, якія нясуць там служэнне. Я ледзь вытрымаў там год, а некаторыя там ужо нясуць некалькі гадоў, ці нават некалькі дзесяткаў год. І я скажу, гэта сапраўды апосталы ўсхода, нязломныя змагары за Хрыста. Ну і, канешне, хочацца ім падзякаваць. Я, на жаль, можа не цяпер, можа прыйдзе да мяне такі момант, калі адкрыю сабе гэтае пакліканне, бо ў нашая Беларусь мае ты ўсходнія парафіі. Ніхто іх не адрэжа ад нас, так? І таму, можа, рана ці позна біскуп мяне туды скіруе. Вось. Але на цяперашні момант напэўна, я яшчэ не настолькі падрыхтаваны, каб бачыць сябе там. І гэта была ваша першая парафія, першае месца, да? Куды пасля высвянчэння вас адправілі ці не? Першая моя парафія была Віцебск, парафія Іосифа Міласерднага, катедра. Там я прабыў 2 гады, год дыяканам і год вікарыем. І пазней сталася так, што святар, які быў перада мной, таксама святы чалавек, які, будучы ўжо ў пенсійным узросце, прыехаў у Беларусь, каб несці сваё служэнне, і ўжо проста не мог фізічна. А ў гарадку тады меліся адбыцца дажынкі рэспубліканскія. Вось. І апостальскі адміністратар, ксёндз прэлат Францішак, мне сказаў: ну, ведаеш, трэба хоць кагосьці туды паслаць, а ты тут бліжэйшы, таму едзь, Бог цябе благаславляе. Вось. І прыйшлося ехаць і несці там служэнне. Таксама гэта вопыт, які я не магу, проста ад якога я не магу адмовіцца, гэта для мяне скарб. Тое, што я там здабыў за гэты год, вельмі складаны год майго жыцця, але гэта скарб. Перш за ўсё, гэта адносіны з Богам. Вось тое, што чалавек мае, святар мае ў парафіі, дзе няма людзей. Фактычна, ёсць людзі толькі ў нядзелю. Гэта невялікая групка парафіянаў. Але гэты час, які ты праводзіш сам-насам з Богам, самім сабой, са сваімі і добрымі бакамі, і сваімі слабасцямі. Гэтае змаганне, канешне, яно ўплывае пазней. Я упэўнены таксама на далейшы ход твайго жыцця. Ксёндз Валерый, але мы пераскочылі так ужо на працу і такое трошкі сумныя ўспаміны, ці цяжкія. Давайце трошкі згадаем такое прыемнае, прыміцыйную імшу. Помніце, што запала? Ну, вось проста, звычайна же, вось мы як бы назіраем за гэта звонку, вось заўсёды цікава унутраныя перажыванні чалавека, які ўжо становіцца святаром вось в гэты момант. Памятаеце сваю прыміцу? Так, я вельмі добра памятаю гэты дзень. Это было 19 жніўня. Гэта было ў Міёрах. Такая цікавая інфармацыя, што на прыміцыйнай святой імшы было дамоўлена, што казанне, пропаведь будзе прамаўляць ксёндз Петрайціс. Ён тады прабываў у парафіі Казань. І вось ён памірае у маі. Ну і прыйшлося знайсці сабе новага прапаведніка, і ім стаў ксёндз Александр Дулінец. Это быў мой першы пробашч у Віцебску, з якім у нас склаліся вельмі добрыя адносіны, і ён, вось калі казаць пра такія пазітыўныя, радасныя моманты жыцця, першыя месяцы майго святарства, нават дыяканства, бо я цэлы год быў дыяканам, паколькі мне не хапала кананічнага веку для прыняцця прэзбітэрскага пасвячэння, то вось гэты святар у Віцебску зрабіў ўсё для таго, каб першыя крокі былі радасныя. Вельмі радасныя, аптымістычная, была вельмі добрая святарская супольнасць на плебаніі у катедры, была вельмі добрая супраца з біскупом Уладзіславам Бліном. І ўвогуле ўсё здавалася, што мы заваюем увесь свет. Вось. І ён казаў пропаведь на маёй прыміцыйнай святой імшы. Ён расказваў пра святара, які першы раз сеў канфесіянал, і як пачуў, якія грахі прамаўляюць людзі, выйшаў і проста і заплакаў, і доўга плакаў перад абразом. Вось так мне это запомнілася, але памятаю таксама тое, што момант кансакрацыі я ледзь прамовіў, я не мог нават нармальна прамаўляць поўным голасам словы ўстанаўлення Эўхарыстыі, бо так хваляваўся, што я стаю каля гэтага алтара, што яшчэ ўчора глядзеў на гэты алтар як міністрант, як семінарыст, а цяпер я стаю тут і
гэтыя словы это не мае словы, это словы Хрыста, які сваё цела, сваю кроў аддае за збаўленне свету. Так, это мяне перапаўняла. Вельмі добра прыняў мяне ксёндз прэлат, ксёндз Крыштаф, стаяў побач, падтрымліваў, паказваў усё, што прачытаць. Таму, канешне, як бацька быў у гэты момант для мяне. Гэтыя моманты, конечно, не забываюцца. Бацькі плакалі? Бацькі плакалі, але я быў настолькі сканцэнтраваны на тым, каб усё зрабіць добра. Я не бачыў людзей, не бачыў твары людзей. І бачыў бацькоў ужо пазней на фотаздымках, хоць было благаслаўленне бацькоў і благаслаўленне родных, але падыходзіў, канешне, я і не бачыў. Гэта бывае такое, што ўсё зрабіў так, як трэба, па прадпісаннях, аднак сам гэтага не перажыў. Перажываў я сапраўды толькі кансакрацыю. Гэта мне урэзалася ў свядомасць. Ну вось, і скажыце, заўсёды хацела запытацца, як адчуваецца вот эта розніца паміж семінарыйным жыццём і потым вось ужо прафесійным, калі можна так сказаць, калі ўжо непасрэдна святар пачынае служыць. Это же два розных светы, так? Два розных, я не ведаю чого, сусветы. Як вы ўсё гэта перажылі, ці памятаеце? Практыку тэорыі, розніцу паміж практыкай і тэорыяй. Былі якія смешныя моманты такія, вспомніце? Рознае было. Віцебск – это моя першая парафія Міласэрнага, якая мне вельмі сардэчна прыняла і дагэтуль падтрымлівае адносіны, асабліва са старэйшымі прыхажанкамі, які мяне палюбілі як сына. І былі такія розныя моманты смешныя. Нават, напрыклад, хочацца згадаць тое, што была ў нас арганістка, якая прыйшла, будучы праваслаўнай, стала іграць у кафедральным саборы, таму што пробашч дбаў пра тое, каб ужо літургія была на найвышэйшым узроўні, у тым ліку, каб была спеву на арганах, таму што это катэдра, это ўзор для ўсіх святыняў дыяцэзіі. І паколькі яна была праваслаўная, цяпер, дзякуй Богу, уже перайшла на каталіцтва, то прыняла веру, это значыцца, зрабіла гэты крок, добравольна, ніхто яе не змушаў. Вось, то яна заўсёды, не заўсёды, але былі такія моманты, калі блытала. І, напрыклад, трэба спяваць хвала на вышынях Богу, а яна спявала баранку Божу ў гэты момант. Ну і, канешне, мы стаялі і смяяліся. Это быў Віцебск, і дзіўныя, канешне, там таксама моманты пахавання. Вельмі добра ўзгадваю такі эпізод свайго жыцця. Паехаў я хаваць чалавека на могілкі у Віцебск, за Віцебском, 20 кіламетраў. І там заўсёды труна адкрытая. Вось такая звычка ёсць у людзей, што яны бяруць гэтага памерлага, абдымаюць, цалуюць, трасуць, каб ён устаў, паказваюць, як яны яго любілі. Але ўжо трэба закапваць, закапалі. І гэтымі ж рукамі, такімі, якімі траслі памерлага, бяруць, даюць там мне пячэньку, агурок, і трэба з'есці. Я тады думаю, што ж мне зрабіць? Так мне ўсё падыходзіла, але думаю, не, я з павагі да гэтых людзей з'ем. І з'еў, перамог сябе самога і з'еў гэты агурок, падтрымліваючы іх проста традыцыю. Нічога тут такого дрэнна няма, што хацелі нейкі жалобны стол зрабіць ужо беспасрэдна на тых могілках. Ось такі ўспаміны з Віцебска. Вось добра, трошкі пераключу вас на другую тэму. Нашым слухачам вось вядомы вашы развагі таксама над Словом Божым і катэхезы таксама крышачку раней. Іх адрозніваць такі навуковы стыль выкладання. Раскажыце, вось, куды вы далей паступілі, што вы вывучалі вось гэты момант? Польшчу, так? Так, я быў скіраваны ў Польшчу, ў каталіцкі Люблінскі універсітэт, на біблейскую тэалогію.
Гэта вельмі складаны факультэт, таму што ён прадугледжвае вывучэнне біблійных моў. Гэта значыцца габрэйскай, грэцкай і крышачку арамейскай, таму што ведаем, што некаторыя фрагменты напісаны на арамейскай мове. Вось гэта займае 2 гады, калі, здаецца, усе, хто вучыцца паралельна, ці то катехетыка, ці фундаментальная тэалогія, дагматыка, ужо маюць па 2-3 раздзелы напісаных сваёй доктарскай дысертацыі, то мы пасля 2-го курса не мелі нічога, 0, бо трэба было вучыць этой мовы. І, скажам шчыра, то это непроста, вельмі непроста. І калі, будучы ўжо святаром, дарослым чалавекам, ты прыходзіш як звычайны студэнт, школьнік, і табе кожны раз робяць праверачныя залікі, кожны урок. То есть не было лекцыі, каб нас не было залікаў, каб нам не ставілі адзнакі, якія нас студэнтаў, якія спрыялі нашай пакоры, скажем так. А пазней, дзякую Богу, на 3-м курсе Любліна я абараніў ліцэнцыят касцельны, так званы, які даў права выкладаць. І пазней мяне запрасілі ўжо ў пінскую семінарыю. Жывучы ў Любліне, я даязджаў у Пінск спачатку, яна тады яшчэ была міждыцыяльная семінарыя. Пазней, паколькі міждыцыяльная семінарія пераехала ў Гародню, пазней пасля 4-го курса ездзіў, на 4-м курсе, значыць, на 5-м курсе пасля 4-го ездзіў у Гародню, і вось, дзякаваць Богу, абараніў дактарат пасля 5-го курса, так як гэта прадугледжвае наш парадак навучання, і цяпер даязджаю таксама ўжо ў семінарыю ў Гародню і ў Пінск з лекцыямі. За што Богу дзякую, бо гэтыя веды, якія здабыў, могуць камусьці паслужыць. Ось, а што тычыцца навуковага ўзроўня, ну, паверце, калі ты пішаш пастаянна гэтыя праверачныя працы, калі пастаянна патрабуюць ад цябе рэфератам такім узроўнем, то проста, быць можа, пакуль выйду, скажем, з гэтага Любліна до конца, тоже буду больш людской мовай папрамаўляць гэтыя канферэнцыі. Але гэта ніяк заўвага. Мне асабіста наадварот імпануе такая вось навуковасць падыхода, так што, можа, і не выветрываеце сябе. А які дактарат, ну, на якую тэму пісалі? Як называўся? Хрысціяне перад абліччам дня Пана, эсхаталагічная парэнеза у 1-2 пасланні да тэсаланікійцаў, і падаю перакопы 4:13-18, 5:1-11, 2 тэсаланікійцаў, 2:1-17. Чаму гэта? Так, мне вельмі добра пытанне, чаму гэта. Мяне зацікавіў вось 2-гі раздзел 2-го паслання да тэсаланікійцаў. Вельмі незразумелы. І заўсёды цікавіць то, што незразумела. Ты хочаш ад гэтаму аддаць жыццё проста, каб самому зразумець. Вось, я шукаў розных прамотараў, між іншым, прамотара, які звязаны з Кумран, ксяндза прафесара Хенрыка Дравнеля, салезіяніна, сусветнай славы прамотар, але у яго трэба было пісаць з гадоў 20 это дактарат, так я зразумеў, вось, з ягоным падыходам, бо вельмі ж дакладны, хацеў узяць і праверыць тыя словы грэцкія, якія выступаюць у гэтым тэксце і якія больш нідзе не выступаюць у Новым Запавеце, ці то нават у Септуагінце. Вось, і што яны абазначаюць? Ніхто не ведае да канца. Мы сёння перакладаем на беларускую мову, на польскую, на лаціну, але да канца мы не ведаем, пра што там ідзе гаворка. І так да канца і не ведаем. Ось. І я знайшоў другого прамотара, які мне сказаў, калі мы не можам знайсці адказу, што ж абазначае гэтая рэчаіснасць, так званая. Ну, я прызнаюся, што мяне зацікавіла слова катэхон, то, які утрымлівае, так? Можна так даслоўна перавесці. І ён сказаў, калі не можам знайсці до адпаведнай ідэнтыфікацыі гэтай рэчаіснасці, то прынамсі прыгледзімся, для чаго яна змешчана ў тым тэксце. І сапраўды, гэта эсхаталогія, якая пісалася з парэнетычнымі мэтамі. Это значыцца, каб заахвоціць хрысціян годна пражываць сённяшняе жыццё, маё хрысціянскае, чакаючы збаўлення не ў гэтым свеце, але тым, які прынясе Христос.
з момантам яго парузіі, гэта значыцца другого прыйсця. І вось гэты падыход мне даў магчымасць сапраўды адкрыць прынамсі функцыю этой рэчаіснасці на падставе таксама тэкстаў з першага паслання да тэсаланікійцаў, якія нясуць у сабе адначасова эсхаталагічны змест. Ось. І вельмі цікава, хачу гэтым падзяліцца, нават цяпер на інаўгурацыйнай лекцыі в гарадзінскай семінарыі пра гэта зрабіў выклад, што гэтая рэчаіснасць катэхон з'яўляецца тым, што устрымлівае розумы вернікаў ад таго, каб пазналі праўду. Глядзім, што сучасны свет размывае паняцце добра і зла, Хрыста і антыхрыста, таго, што Божае, ад таго, што сатанінскае, таго, што належыць д'яблу. Вось. І Павел вельмі цудоўна паслугоўваецца сапраўды ў гэтай перыкопе 2.1.17 гэтымі тэрмінамі. Ён кажа, што будзе вельмі цяжка, складана распазнаць. Таму паказвае, што Христос – антыхрыст, парузія Христа – парузія антыхрыста, апакаліпсіс Христа – апакаліпсіс антыхрыста. Усё тое самае, нібы тое самае. Нават кажа, што ён будзе засядзе ў святыні Божай і будзе казаць, што ён Бог. Як тут распазнаць? І Павел, між іншым, кажа, што вось нават будзе гэтым чалавекам беззаконня пасланы такі дух, што людзі не будуць бачыць, вось так як бы схопіць нашыя розумы, што чалавек не будзе здольны распазнаць, дзе праўда. Вось. І таму цэнтрам гэтай думкі з'яўляецца навука Павла в тым, што вы узгадаеце тое, што я вам казаў, Павел кажа, тую катэхезу, якую я вам абвяшчаў, тое, калі вы прынялі хрысціянства момант, калі вы сказалі Богу так, калі прынялі хрост. І няхай пазней у другіх пасланнях ён скажа, няхай бы нават анёлы, ці нават мы, ці хто іншы прапаведаваў іншае Евангелие, то няхай будзе пракляты, бо ёсць толькі адно Евангелие, Евангелие Христовае. Ну, складаны тэкст, але, прынамсі, я так лічу, што прыблізіўся. Можа, не да канца ўсё было раскрыта так, як трэба, бо праца, доктарская дысертацыя мае свой аб'ём. Это не больш, чым 400 хіба сторонак, так, ну, і я пад гэта падышоў і думаю, больш ужо не пойдзем, бо прамоўтар кажа, ну, прыблізіўся, дай і другім штосьці напісаць. Але функцыю, напэўна, дзесьці прыблізіў функцыю этого тэкста. Задаволены сваёй працай, да? Задаволены, таму што пісаў з захапленнем. Яно адчуваецца. Так, сенс Валерий, мы ўжо амаль што выбралі ўвесь час, але яшчэ хочу запытацца пра вашы, ну, вось, навуковыя працы, зразумела, але вось яшчэ святарскае жыццё. Зараз вы ў паставах. Так, я... Раскажыце вось пра парафію крышачку, так вось, падабаецца вам там ввогуле? Мне вельмі падабаецца і працаваць там са святаром, які пастаўлены пробашчым этой парафіі. У свой час ён быў рэктарам віцебскіх семінарыстаў, адказных за віцебскіх семінарыстаў. Хоць не быў в семінарыі, так не сядзеў, як кожны рэктар, але адказваў за іх фармацыю. Гэта ксёндз Андрей Бульчак. Ён ужо будуе другую святыню, мае вопыт, умее працаваць з людзьмі, умее працаваць са святарамі. Ад яго я таксама шмат чаму вучуся. Гэтая парафія выдзелена з парафіі Святого Антонія. У вельмі добрых адносінах мы, нашыя дзве парафіі, Святого Антонія і наша Езуса Міласэрнага. Кажа, канешне, цяпер толькі фундаменты кладзём. Першыя крокі. Перанесла адтуль да такога жыцця. Прыходзіцца, так? Так, дзякуй Богу. Будаўнічыя працы, беларускія святары ўсе ведаюць і практыкуюць. Так. І вы таксама. Толькі што тут трэба прызнаць, што ксёндз Андрэй беражэ мяне для семінарый і больш бярэ на сябе. Хоць я, канешне, пячаткі выдае, хачу яму дапамагаць. Так. Ну, але падабаецца вам там? Канешне, падабаецца. І душпастарства, арганізавана душпастарства ў часовай капліцы. Ёсць шмат групаў, ёсць малітвы, ёсць адарацыя, споведь. Адным словам, бачна, што парафія ідзе ў добрым кірунку, развіваецца. Ну, але вось запытаю, канешне, пра будучыню. Бачыце сябе ў навуцы, так? Туды душа ляжыць ці не? Вы ведаеце, што каб быць у навуцы, то
Я бачу, як робяць польскія святары, напрыклад, тыя, хто сядзяць, хто сядзіць на вуліцы, канешне, у іх няма ні парафій, ні ніякіх абавязкаў пры парафіях. І яны займаюцца толькі навукай. У іх ёсць добрае фінансаванне. Яны не думаюць пра, скажем так, хлеб штодзённы, бо інакш усё ў іх функцыянуе, іх шмат, проста іх шмат. У нас пакуль што, на жаль, мы об этом молімся, каб было больш святароў, але ёсць, колькі, можа, заслужылі, колькі вымалілі у Бога. Таму навуковая дзейнасць мінімальна застанецца, гэта пісанне артыкулаў, гэта выкладанне ў семінарыях. Аднак, калі ўжо казаць пра штосьці большае, то для гэтага патрэбны таксама іншыя умовы жыцця і дзейнасці. Але гэта ўжо справа не мая, справа біскупу. Дзякуй, ксёндз Валерый, уже, на жаль, сышоў час, незаўважна, то будзем з вами развітвацца. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечна. Голас паклікання. Гісторыі людзей, які адказалі так на голас Пана Бога.